З Мінска ў партызанскую зону сем'ю Нікольскіх вывезла Марына Малаковіч у жніўні 1943 года. Аперацыя ажыццяўлялася ў два прыёмы. Першым рэйсам Марына павезла настачку, племянніцу Мікалая Міхайлавіча, Петра Гаўрылавіча, сваяка яго жонкі Веры Мікалаеўны, а таксама ўзяла багаж, рэчы першай неабходнасці. Усё прайшло добра, і ўжо другім рэйсам паехалі Мікалай Міхайлавіч і яго жонка Вера Мікалаеўна. Нікольскія ехалі амаль без рэчаў. У руках Мікалая Міхайлавіча быў самы каштоўны груз – партфель, у якім знаходзіліся рукапісы дзвюх манаграфій. Пасадка на падводу для гэтага вельмі небяспечнага падарожжа адбывалася на рынку, дзе Марына гандлявала бульбай у чалавечай суталоцы сярод фурманак і коней. Нікольскія пад выглядам нямоглых старых гандляваліся з ёй пра плату за правоз іх у бліжэйшую вёску, дзе яны павінны былі святкаваць вяселле сваіх сваякоў. Гандаль праводзіўся на вельмі высокіх танах, бо падвода Марыны і яна сама знаходзіліся пад назіраннем нейкай падазронай асобы. Гэта выклікала вялікую трывогу, і яны хацелі як мага хутчэй рушыць у дарогу. Да свайго жаху яны заўважылі, што да іх імчыцца маці Зіна Завістовіч, сяброўкі настачкі. Яна, даведаўшыся пра ад'езд Нікольскіх, вырашыла развітацца з імі і праводзіць. Маці Зіна, не ведаючы, не заўважаючы, што за імі вядзецца назіранне, доўга працягвала жадаць ім шчаснага падарожжа. Гэты трывожны інцыдэнт быў не адзіным у небяспечнай аперацыі. Праязджаючы міма вёскі Малая Дуброўка, блізу ракі Волмы, здарылася аварыя з калёсамі, зламалася кола. Малая Дуброўка была размешчана на ўзвышаным месцы, дзе ў гэты час знаходзіўся нямецкі атрад, а калёсы са зламаным колам унізе, на вачах у салдат, якія гулялі, танчылі і спявалі. Лёгка сабе ўявіць самаадчуванне пасажыраў. Марына загадала ўсім размясціцца ўнізе і адчуваць сябе абсалютна спакойна. А сама жанчына, прыхапіўшы сякеру, адправілася ў лес, дзе зрубіла дрэва, паправіла кола, і яны зноў пусціліся ў шлях. І ўжо без дарэнняў дабраліся да партызанскай зоны брыгады дзядзькі Колі, дзе для падарожнікаў была падрыхтавана зямлянка і карова. Усе партызаны, якія былі ў гэты час у лагеры, сустракалі акадэміка і яго спадарожнікаў.